Маршруты даўніны з Владимиром Свіркам. Хвала Христу. Вітаю вас, сябры. Мы вот тут с Каролинкой вырашалі, где ж нам яшчэ зняцца, і все-таки вырашылі на арэлях. Калі вы не супраць. Если калі вы нават і супраць, дык што вы зробіце з намі? Вось будзем гэта паказваць, і ўсё. Таму уладкоўвайцеся зручней і слухайце ад мяне новы турыстычны маршрут. Сёння ён вельмі такі, я лічу, вельмі прыгожы, вельмі нейкі такі кранальны і адначасова незвычайны, нечаканы. І вось, вядома ж, шмат хто з вас, калі вы наведваеце касцёлы, вы глядзіце, бачыце у ім арган. Так вось маршрут гэты называецца «Галасы арганаў». Гэта менавіта пра гэтыя музычныя інструменты, якія стаяць у культавых пабудовах, то бишь у касцёлах. Я наогул лічу арганы гэта як сэрца гэтай культавай пабудовы, як нешта, якое мае не толькі голас, не толькі асаблівыя рысы, не толькі складнік інтэр'ера, а ён яшчэ мае і незвычайны твар, незвычайнае такое уражанне на вас праводзіць, так? Ён неад'емлемая частка касцёла. І вось мне падаецца, што ён нават як сэрца гэтага касцёла. Культавай пабудовы, то бишь касцёла. Вось, таму маршрут так і называецца «Галасы арганаў». Яны узятыя касцёлы, тыя, якія атрымаліся, я выбіраў доўга, тут жа так трэба было быць, і каб побач былі касцёлы, каб вы маглі аб'ехаць іх усе разам, і каб у іх былі гэтыя арганы, каб яны, так як маршрут называецца «Галасы арганаў», каб яны гучалі. І адно ж пажаданне ў мяне ёсць, вельмі хацелася, каб у той час, як вы вандруеце, каб гэтыя касцёлы былі адкрытыя, таму што касцёл бачыць звонку ў любы момант, днём і ноччу, так? А вось арган, каб убачыць, то павінны вы папасці ўнутры храма, а яшчэ выдатна, калі гэты і арган нешта гучыць, на ім іграюць, нешта выконваецца. Уяўляеце, якое было бы цуд, калі вось гэта... Я упэўнены, што 10 арганаў не будзе гучаць падчас вашага падарожжа, але калі вы пачуеце там, не ведаю, хаця б 5 ці 3-4 арганы, галасы іхнія, то гэта ўжо будзе выдатна. І не, так скажем, не сумуйце, што вы не пачулі ўсе. Будзе наступны раз, наступная вандровачка, наступны нейкі такі момант, які павязе вам і пачуць у другіх касцёлах. Вось. Гэта бліжэй усяго да выходных, калі праводзіцца ў храме імша, і калі там можа праводзіцца нейкія канцэрты нават. Я папаў у адзін храм, у адзін касцёл, што я прыехаў у яго, я ўжо на вуліцы пачуў, што іграе арган. А аказваецца, гэта мясцовы хлопчык, які самавука, іграе на аргане, і гэта паланеццы было, па сакрэту скажу, паланеццы. І ён іграе на гэтым аргане проста так, зайшоў у храм, адкрыў храм, іграе на аргане. Господі, нікога няма. І мы селі траіх, было так, і ён іграў, потым закончыў, выходзіць з аргана, а мы сядзім яго слухаем, ён так узрадаваўся, бачна было па твары, што ён, аказваецца, у яго і слухачы былі. Вось. Вось яшчэ вельмі хочацца сказаць, што гукі аргана ў храме, я не ведаю, хто гэта прыдумаў,
Але гэта спалучанне вельмі прыгожае. У гэтых мурах, у гэтых каменных сценах гучыць музыка. Арган же гэта асобны інструмент, гэта духавы інструмент, гэта такое, ведаеце, спявае паветра у гэтых трубах, спявае паветра. Ну і, конечно, укладзеная душа і сэрца некае, вядома ж, талент арганіста. Ну і рэшце рэшт атрымліваецца нешта выключнае. Я скажу по-свойму, і мурашкі паміж лапатак. Так прыгожа і так кранальна. Ну, добра. Пайшлі сам маршрут глядзець. Жодзішкі. Жодзішкі гэта, я буду казаць раён, таму што гэта ўсё ў Гродненскай вобласці, а разныя раёны. Жодзішкі, Смаргонскі раён. Вы зразумееце, што это вось Астравецкі, Смаргонскія раёны, Ашмянскі, гэта ўсё такі куточак гэтай Гродзенскай вобласці, яны побач усе. Ну, я і так і будую маршруты, каб былі кропачкі маршрута былі блізкія і вось і па тэме так. Жодзішкі, Смаргонскі раён. Свята-Траецкая мураваная каталіцкая святыня узведзена тут у першае дзесяцігоддзя 17 стагоддзя. Такі ўзрост там 1600, можа, якія 40-е, ці, можа, 70-е гады. Нейкі час гэты храм дзейнічаў як кальвійскі збор. Адносна невялікі па колькасці рэгістраў. Арган у касцёле быў усталяваны 1727 годзе і з'яўляецца адным з старажытнейшых арганаў у нашай краіне. Магчыма, інструмент створаны вучнем майстра Вайсенборга. Такі нямецкі быў майстар арганных спраў. Вось, лічаць, што гэта яго вучням створаны гэты арган. Вось. Ну, такая асаблівасць, бачыце, адзін са старажытнейшых арганаў нашай Беларусі. І гэта вельмі каштоўная такая інфармацыя. Чаму? Таму што трэба разумець, што вынішчаліся храмы, нішчылася іхняе ўбранства, а мала гэтага, першую чаргу нішчыліся арганы, нішчыліся сэрцы гэтых касцёлаў, гэтых культавых пабудоў. Гудагай, гэта ўжо Астравецкі раён. Касцёл Найсвяцейшай Дзевы Марыі пабудаваны з дрэва 1764 годзе. Неўзабаве быў усталяваны і арган. Пасля паўстання 1830-31 гадоў святыня дзейнічае як капліца, то есть яе статус панізілі, так? Мабыць, тады знішчана была і начынка аргана. Засталіся да нашага часу толькі яго барочная шафа. У 1938 годзе інструмент нанова перабудаваны і парашыраны ў аб'ёме майстрамі польскай фірмы Крукоўскага. Бачыце, яно толькі звонку, вось гэта, як гэта правільна называецца, шафа аргана, так? То есть гэта вонкавы выгляд яго быў вельмі пашкоджаны, убраныя гэтыя былі усе гэта клавітура, усе гэтыя трубы гэтыя былі арганныя. Ну, а потым, дзякуй Богу, яго аднавілі. Данюшева. Это Смаргонскі раён. У гэтай каталіцкай святыні, асвячонай у гонар Найсвяцейшай Троіцы, знаходіцца адзін з найкаштоўнейшых арганаў Беларусі. Чаму? Таму што пабудаваны быў ён у 1804 годзе і знаходзіўся першапачаткова у Віленскай вастрабрамнай капліцы. То есть вы глядзіце на гэты арган, так? І павінны разумець, што гэты вось інструмент з вастрабрамнай брамы вільненскай на нашай тэрыторыі, на нашай зямлі, у нашым святым месцы, у нашым касцёле. У 1884 годзе ён быў перанесены ў Данюшаўскі касцёл. Ну, мабыць, там у вастрабрамнай паставілі, капліцы гэтай пастравілі, не ведаю, можа, больш новы, больш сучасны, больш прыгожы. А гэта аддалі вось касцёлу ў Данюшава. У 1859 годзе быў запрошаны майстра з Вільні
для перабудовы каштоўнага інструмента. Ну, ён быў пры перавёзцы, можа, пашкоджаны трошачкі, можа, быў менавіта пад гэты. Чаму? Таму што трэба сказаць, што арганы ж не проста так будаваліся, яны будаваліся пад памяшканне касцёла, каб гэта было суагучна гэтай прасторы, каб гэта было вельмі ўсё было, вот гэты гук аргана, так, акустыка гэтая, яна павінна была быць усё улічана пры будоўлі аргана. Ну, мабыць, вось ён ужо пераехаў у другі касцёл, у другое асяроддзе. І вось майстар з Вільнюса прыехаў, і, мабыць, гэтыя ўсе акалічнасці, можа, нюансы, можа, недаробкі нейкія, ён перарабіў, дабудаваў, можа, дзе. Вось. І ўрэшце рэшт перад намі такі найкаштоўнейшы арган з Віленскай вострабрамнай капліцы. Жупраны, Ашмянскі раён. І зноў мы маем цудоўную магчымасць убачыць таксама каштоўны арган. Пабудаваны ён у мураваным петрапаўлаўскім касцёле 1897 годзе і з'яўляецца адзіным арганам у нашай краіне, вырабленым у Польшчы арганнай фабрыкай Бломберга. Інструмент мае зусім невялічкія пашкоджанні, і на сённяшні час яго голас можна пачуць у храме амаль у кожныя выходныя. Бачыце, я перад гэтым гаварыў, што калі вы туды прыедзеце ў выходныя, суботу ці нядзельку, асабліва ў нядзелю, то вы пачуеце галасы гэтых арганаў. Вось. Бачыце, зноў жа, рэдкі ён тым, што ён быў гэта адзіны ў Беларусі пабудаваны менавіта гэтай фабрыкай арганнай. Імя Бломберга. Солы, Смаргонскі раён. Звычайныя каталіцкія святыні арганы маюць непаўторныя архітэктурныя рысы ў стылі дэкору. Арган у касцёле Маці Божай Ружуранцовай таксама мае свае аўтэнтычны вонкавы выгляд. Прывезены ён у храм адразу пасля пабудовы святыні ў 1934 годзе. Але па невядомых прычынах не быў сабраны. У 90-е гады 20-го стагоддзя майстрамі з Літвы арган быў значна перабудаваны. Ну, то есть, бачыце, ён нейкі час стаяў, можа, арганіста не было, можа, і разныя абставіны. А ўрэшце рэшт, зноў жа, нашыя суседзі, бачыце, з Польшы прыязджалі, з Вільнюса, з Літвы прыязджалі дапамагаць нам аднаўляць такія незвычайныя, вельмі кранальныя рэчы, аднаўляць, рабіць так, каб яны гучалі. Рэчы кажуць, што як і званы, арганы ачышчаюць паветра. То есть, я не ведаю, прабачце, зноў жа сучаснае параўнанне, што як вадзічку мы фільтруем, так, на фільтрах, так, через нейкую прыладу. Так вось паветра наша ачышчаецца званамі і арганамі, арганнай музыкай. Яно становіцца другім, яно становіцца лекавым, яно становіцца, мабыць, вельмі чыстым, вельмі прыемным і вельмі карысным для чалавека. Так, дарэчы, солы, то, што сам арган, яшчэ і касцёл, я тут зраблю такую маленькую такую рэмарачку, што вельмі незвычайны храм, вельмі незвычайны. Я яго называю храмам-пернікам. Таму што ён такі прыгоженькі, такая лялечка, божа мой, як гэта ў свой час по нейкаму праекту нейкі архітэктар намаляваў такі будыначак, такую культавую пабудову, а майстры ўзялі і пабудавалі. І вось у нас знаёўся. Это бескаштоўная рэч. Ён, конечно, такі 34-й год, прабачце, где-то не вельмі стары такі, ўзяў ужо, вось будзе яму 100 гадочкаў, але ўсё роўна, я бы раіў наогул ехаць у Солы і глядзець толькі гэты касцёл, уже дастаткова. Добра, цяпер мы дабяромся да Константинова. Гэта Мядзельскі раён. Мядзельскі раён – гэта
Мінская вобласць атрымліваецца. Ну, это побач з мяжою на Гродзенскай вобласці. Пры асвячэнні новага мураванага касцёла на Свяцейшай Дзевы Марыі ў 1897 годзе вернікі мелі магчымасць чуць голас першага аргана. Пазней ён быў страчаны. У 1925 годзе на сродкі вернікаў быў усталяваны новы арган, выкананы віленскім майстрам арганных спраў Пшытульскім. Сёння музычны інструмент знаходзіцца ў стадыі аднаўлення. Ён нейкі час гучаў. Можа ўжо гэта я пісаў інфармацыю это тады, калі я там быў. Быў я, мабыць, сколькі гады 2 назад, можа сёння ён і гучыць. І глядзіце, што першы арган пры невядомых абставінах, ну пакуль невядомых, з ім нешта здарылася, але людзі не ўяўлялі сабе касцёл без аргана. Тым болей, што яго ўжо чулі, то ўжо больш што прысутнічалі, тым больш, што там на розных святах, на той жа імшы кожнай, ён гучаў і, ну як без аргана, як? І людзі, бачыце, знайшлі грошы, знайшлі сродкі, каб гэты арган, ну, ўжо другі, каб абавязкова у іхняй святынцы стаяў арган. Ну вось, не станішкі. Это Смаргонскі раён, зноў жа вяртаемся ў Гродзенскую вобласць. На месцы старажытнага драўлянага храма, які вядомы з канца 15 стагоддзя, у 1911 годзе ўзводзіцца новая цагляная святыня на Свяцейшай Дзевы Марыі. Праз некалькі год пад дахам касцёла загучаў новы арган, які, верагодна, быў пабудаваны віленскімі майстрамі. Пасля другой сусветнай інструмент часткова пашкоджаны. Сёння ёсць спробы арган аднавіць. Ну, там часткова ён гучаў, ну, разумееце, калі сапсаваны інструмент, калі там пашкоджана піяніна ці акардэон, ці гармонік, то, ну, якое гучанне. Ось, сёння спрабуюць яго аднавіць. Чаму спрабуюць? Таму што мала жыхароў, гэты храм наогул стаіць наводдаль населеных пунктаў і, ну, гэта ўсё арганізаваць, гэтых вернікаў, гэтых, ну, іх не шмат там. Вось, і гэта ж не такая не танная рэч аднавіць арган і заставіць яго гучаць. Вось. Ну, але намаганні гэта існуюць сёння вернікі і людзі тыя, якія хочуць, каб арган гучаў у гэтым касцёле. Ну, яны ўсё робяць, каб гэта мара іхняя здзейснілася. Гервяты. Знакамітыя нашыя гервяты. Гэта Астравецкі раён. Вядома, што папярэднім драўляным касцёле, вядомым з 1625 года, існаваў вельмі меладычны арган. Бачце, людзі з тога часу, тога касцёла, які там у пачатку 17 стагоддзя, а яны сёння памятаюць, атлажылася гэта ў памяці, сёння там, можа, у звестках нейкіх пісьмовых ці перадавалі людзі адзін аднаму, што вельмі мелагічны быў арган. Так вось, пасля паўстання 1863-64 гадоў зачыненых навакольных святынь у гервяцкі храм было зведзена некалькі інструментаў, з якіх арганным майстрам быў пабудаваны новы арган, які ў 1903 годзе перанеслі ў новы касцёл на Свяцейшай Троіцы, і ў 1978 годзе яшчэ раз перабудоўвалі яго. Выпадак той, калі некалькі пашкоджаных арганаў было звезена ў той храм старенькі. Майстар, бачыце, тоже асаблівыя, ну, я наогул адношуся да людзей такіх рэдкіх спецыяльнасцей, як да стальмашнікаў, якія некалі да вазоў рабілі калёсы. Здаецца, кола і кола, а якое трэба майстэрства, каб гэта кола зрабіць. А арган – гэта найбольш складаная рэч. Найбольш складаная рэч. І вось з гэтых рэшткаў, некалькіх арганаў, майстар зрабіў адзін арган. Ну вось. І яшчэ адна наша кропачка. Гэта Вішнева. Гэта таксама Смаргонскі раён. На гэтым месцы стаяў калісьці старажытны драўляны храм, які ў канцы 17 стагоддзя уже меў арган.
Магчыма, ён дзейнічаў нейкі час і гэты самы арган у новым храме, пабудаваным 1820 годзе. Род такі быў свентаржэцкіх. Вось, яны фундавалі гэтыя пабудовы так храма. Але пасля 1866 года касцёл прыставалі пад царкву, а арган быў страчаны. Ну, гэта так мякенька сказана, страчаны. Вядома, яго там наогул выкінулі з гэтай. А чаму? Трэба сказаць пра гэта. Ну, у царкве ж не бывае арганаў. Вось, ён быў страчаны, то есть знішчаны, другімі словамі. У 1934 годзе віленскім майстрам Пшытульскім пабудаваны новы інструмент, які на сённяшні дзень у стадыі аднаўлення і рэстаўрацыі. Тоже, магчыма, на гэты час ён ужо адноўлены і, магчыма, ён гучыць. Вось, месца вельмі прыгожае, і сам храм, і само месца. Адкрытая такая пляцоўка вельмі прыгожая. Казалі, што некалі перад гэтым храмам на гэтай пляцоўцы быў рынак. Быў гандлёвая такая кропка вялікая. Спалучэнні такія вельмі цудоўныя, мне гэта заўсёды падабаецца. Ну, уяўляю я сабе, як гэта было цудоўна. Ну, вось нарэшце мы прыйшлі да апошняй кропачкі 10-й. Гэта Шеметава. Гэта таксама Мінская вобласць, гэта Мядзельскі раён. Гэта таксама побач з мяжою з Гродзенскай вобласцю і побач з астатнімі ўсімі храмамі, касцёламі, якія мы з вамі пералічылі. З капліцы, якая была калісьці ў 1816 годзе капліцай пахавальняй, у 1902 годзе узведзены касцёл Маці Божай. Праз 2 гады ў храме пачынае гучаць шыкоўны арган працы ковенскага майстра Гаралевіча. Уражвае прыгожы дызайн праспекта інструмента. Гэта праспект, гэта як твар у чалавека, так? Які, верагодна, захаваўся без значных перабудоў з часу свайго нараджэння. Безумоўна, уражвае падарожніка і гукавая палітра гэтага аргана. Я асабіста чуў гэты арган. Ну, ведаеце, на той час, калі я памятаю гэта сваё ўражанне, мне здавалася, што я адсюль нікуды не пайду. Мне так было так зручна, так кранальна, так вельмі, ну, знаете, што я памятаю, я баяўся згубіць гэта ўсё. Я зараз устану, пойду, і ўсё. Вось, таму мне вельмі хацелася там быць і слухаць гэтую мелодыю, як ён адражаецца ад сцен, як ён захоплівае мяне, і як мне ў ім прыемна. Проста прыемна. Добра, сябры, вельмі хочацца, каб і вы адчулі ад гукаў арганаў, вандруючы па гэтаму маршруту, адчулі нешта сваё, нешта асаблівае. Ну, мяне, можа, нейкім добрым словам спамянулі, што праўда Володя Цвірко казаў, што так яно і ёсць на самай справе. Абдымаю вас усіх, добрай вам дарогі, новых уражанняў цікавых, вось, новых сустрэч, таму што з людзьмі і ў храме можна сустрэцца. Асабліва мне падабаецца, як у касцёле сутыкаешся з працаўнікамі, но я не ведаю дасканала как, ну, тымі, хто служыць пры храме, так? Тымі, хто там займаецца ў гэтым храме. Не абавязкова святар. І яны ўсе імкнуцца распавесці табе, там за руку цягнуць, паглядзі, які ў нас храм прыгожы ў сярэдзіне, паглядзі, як у нас усё там цікава, і пачынаюць расказваць пра нешта. І гэта вельмі кранае, таму што, ну, на самай рэч, гэта пабудова, якая для людзей, якая ад Бога для людзей, каб яны там былі, прысутнічалі, шмат чаго ведалі і адчувалі сябе як дома, пад покрывам вось менавіта нашага збаўцы. Яшчэ раз добрай дарогі вам, абдымаю ўсіх. Беражы вас Бог і ўсяго вам усяго добрага. Маршруты даўніны з Владимиром Цвіркам.